Вітаю, мяне завуць Лукашэвіч Юрый, я з'яўляюся кіраўніком моладзі БНФ. Два месяцы назад я быў адлічаны з першага курса Беларускага дзяржаўнага ўніверсітэта пасля таго, як удзельнічаў у абароне Карапатаў, дзе на мяне склалі пратакол і пачаўся ціск з боку міліцыі. Пасля на мяне пачаўся ціск з боку адміністрацыі навучальнай установы, дзе за два дні мне далі две вымовы, пасля чаго адлічылі. Я лічу, што маё адлічэнне з'яўляецца супрацьзаконным і беспадстаўным. За апошні год мяне адлічылі ўжо другі раз. Першы раз мяне адлічылі з Мінскага каледжа прадпрымальніцтва з апошняга курса, пасля чаго я вырашыў далей працягваць тут навучанне, але паступіць на тую спецыяльнасць, якую я марыў з дзяцінства, гэта гісторык, выкладчык гісторыі, і спецыяльна абраў гістарычны факультэт. На факультэце заўсёды было прыемна прыходзіць і працаваць з выкладчыкамі, бо выкладчыкі не звярталі ўвагу на твае погляды, на тваю актыўнасць. Ім галоўнае было, як ты вучыўся. І гэта адбывалася, ну, я заўсёды хадзіў на лекцыі і вывучаў тое, што было патрэбна. Выкладчыкі ставіліся цалкам добра, як да мяне, так увогуле да ўсіх, да маіх поглядаў. Яны цалкам нармальныя, але за ідэолага, з адміністрацыі і адбылося маё выключэнне, бо ёй не падабаліся мае погляды, не падабалася тое, што я раблю, не падабалася тое, што я раздаю інтэрв'ю. Яна заўсёды мне папрекала гэтым, казала, хто ты такі, каб даваць інтэрв'ю. І заўсёды мне выклікала ў свой аддзел. Замест таго, каб навучацца, я сядзеў у ідэалагічным аддзеле і адказваў на яе пытанне. Дарэчы, такое было і ў маім каледжы, калі мяне выклікалі, там сядзела такая бабуля з гадзіннікам МВД Беларусі і заўсёды мяне там пытала, хто твае бацькі, кім яны працуюць і гэтак далей, гэтак далей. Я лічу непрымальным тое, што ў універсітэце разбіраюцца за грамадскую актыўнасць такім чынам, што ідэолагі вырашаюць лёс студэнтаў, вырашаюць праўладныя структуры, якія не маюць увогуле ніякага самакіравання і незалежнасці, яны вырашаюць адлічаць студэнта ці не. Бо ў універсітэце не існуе, не выконваецца ніводны пункт з балонскай сістэмы. Няма рэальнага самакіравання. Усе гэтыя студсаюзы, БРСМы, яны цалкам падкантрольныя адміністрацыі навучальных устаноў. Няма выбарнасці рэктара, няма сапраўднай незалежнасці універсітэту. Парушаюцца правы студэнтаў. Гэта цалкам непрымальна, і лічу, што такого не павінна быць увогуле, і ўсе адлічаныя, пакараныя студэнты павінны быць адноўлены ў сваіх правах.